Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Тэма нашай сённяшняй размовы – малюнкі памяці. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Прадстаўце, калі ласка, нашага таленавітага гістарычнага госця. Сёння мы пагаворым пра Напалеона Орду. Чалавека, які ўвайшоў у нашу гісторыю як той, хто стварыў вобраз Беларусі, якая знікала. Ён імкнуўся ў апошні перыяд свайго жыцця праехаць гэта ўсё і замаляваць. Вось гэтым ён увайшоў у нашу гісторыю, але ж не толькі. Ён быў музыкам, кампазітарам, ён быў пісьменнікам, ён быў чалавекам адораным з розных бакоў. І ён быў таксама і грамадскім дзеячом, паўстанцам. Так што мы сёння маем у гасцях унікальную і шматгранную асобу. Напалеон Орда. Прозвішча мы не выбіраем, а імя цікавае. Ці ведаеце вы гісторыю яго паходжання? Так, тут не цяжка здагадацца, адкуль яно. Напалеон Банапарт, першы імператар Францыі, які быў пасля французскай рэвалюцыі. Безумоўна, ён быў вельмі папулярны сярод беларускай шляхты. А ён нарадзіўся ў 1807 годзе. Тады лічылася, што менавіта Напалеон, які не прызнаў падзелаў Рэчы Паспалітай, які не хацеў мірыцца з Расіяй, Прусіяй і Аўстрыяй, ён пераможа вось гэтыя манархіі і дасць волю вялікаму княству літоўскаму. Таму гэтае імя тады надавалі многім дзецям. У сям'і Ордаў, канешне, безумоўна, ягоныя бацькі у гонар французскага імператара яго так назвалі. Нагадаю, што Адам Міцкевіч у сваім «Пане Тадэўшы» ён пісаў такія радкі: «З Напалеонам Бог і нам з Напалеонам». Гэта было такі дух часу на той момант. Раскажыце пра складаны час, у які жыў і займаўся творчасцю Напалеон Орда. Мы ўжо прыгадалі, што гэта быў 1807 год, калі ён нарадзіўся. На 1807 годзе час надзеі, што вось прыйдзе Напалеон, ён вызваліць і будзе адроджана Вялікае княства Літоўскае. Яно знікла 12 гадоў таму, 1795 годзе. І таму было вялікае мноства людзей, якія памяталі нашу старажытную дзяржаўнасць і імкнуліся да яе аднаўлення. Аднак так не здарылася, і вось сам Напалеон Орда, ён вымушаны быў змагацца са зброяй у руках. Ён быў удзельнікам паўстання 1830-31 гадоў. Для того пакалення удзел у паўстанні гэта быў звычайнай справай. Ён шляхціц, умеў карыстацца зброяй, але паўстанне пацярпела паразу. Ён апынуўся ў Францыі. У Францыі, там, дзе ён займаўся ў асноўным музыкай, быў у французскай оперы, сябраваў з Шопенам, дзе сябраваў з Міцкевічам, ён быў вось у гэтым коле. І на той момант ён таксама лічыў, што ў 1848 годзе вясна народаў, падымаюцца нацыянальныя рухі, адраджаецца ўсё. Ён лічыў, што будзе такое адраджэнне і ў Вялікім княстве Літоўскім, у Беларусі. Аднак гэта не здарылася. І, ведаеце, ён вярнуўся толькі пасля амністыі. 1856 годзе ён вяртаецца ў Беларусь, але тут ужо адбываюцца іншыя рэвалюцыйныя падзеі, іншыя паўстання, і зноў жа ён вымушаны быў быць на нелегальным становішчы, ён быў пад пераследам, але ужо у апошні, у завяршальны перыяд свайго жыцця ён прыязджае сюды і замалёўвае тую Беларусь, якую мы сёння бачым на ягоных малюнках, літаграфіях. Як так здарылася, што менавіта апошнія яго гады сталі асабліва плённымі? Ён убачыў сваю місію у тым, каб аб'ехаць усю вось тэрыторыю былога Вялікага княства Літоўскага і зрабіць тое, што не змаглі зрабіць фатографы. Ён фактычна маляваў у фатаграфічным стылі. Ён нідзе не вучыўся мастацтву. Ён не быў прафесійным мастаком, але ён быў надзвычай працавітым чалавекам. І ён піша, што у нас ёсць замкі, якія
помняць нашу гісторыю. Вот у нас ёсць Мірскі замак, вот у нас ёсць Нясвіж, у нас ёсць Полацк, у нас ёсць шэраг такіх храмаў, якія цяпер яны знікаюць, разбураюцца, пра якія ніхто не дбае. Я хачу пакінуць гэта нашчадкам, перадаць нашчадкам. І вот ён у стылі дакладнасці. Нават сучасныя рэстаўратары і тыя, хто аднаўляюць тыя ці іншыя сядзібна-паркавыя комплексы, яны карыстаюцца малюнкамі Напалеона Орду, бо дакладнасць, маштабы, прапорцыі. Ён хацеў менавіта захаваць як памяць гэта. Працаваў вялізную колькасць 14-16 гадзінаў на дзень, каб гэта нам даць. І плюс вандраваў, плюс выдаткоўваў свае грошы на гэта. І гэта стварыла унікальную ў еўрапейскай гісторыі нават такую фігуру, маштаб фігуры. На той час ён быў не маладым чалавекам. На той час ён быў абсалютна не маладым чалавекам, конечно, яму было ўжо пенсійнага ўзросту сённяшняй мовай кажучы. Раскажыце самыя цікавыя, на ваш погляд, факты з жыцця Напалеона Орды. Ну, самае цікавае, што ён аднойчы нават узначальваў парыжскую оперу. Ён быў чалавекам, які не быў французам, які там ніякім чынам не меў дачынення да такой высокай французскай культуры, але прыехаўшы туды і паступіўшы, ён у пэўным часе вельмі спадабаўся той французскай публіцы, якая, разумееце, на той момант нашы паўстанцы, яны былі героямі для ўсёй Еўропы. А тут паўстанец плюс таленавіты музыка, на нейкі невялічкі кароткі перыяд ён становіцца музыкам там нумар 1 у Францыі, у Парыжы. Хоць на сённяшні момант пра гэта мала хто ведае. Мы яго ведаем у асноўным як мастака. Аднак ён меў вельмі разнабаковы гэты дар. І ведаеце, адзін з такіх вельмі важных момантаў, ён заўсёды пісаў пра тое, што ён мае пакліканне унікальнае ад Бога. І што Бог дазволіў яму выжыць у баях, дазволіў выжыць у хваробах для таго, каб ён зрабіў тую справу, якую апроч яго няма каму зрабіць. Ён лічыў, што калі ён гэта не зробіць, то гэта ніхто не зробіць. І гэта характар гэтага чалавека, ягонае пакліканне ў гэтым. За што беларусы павінны быць удзячныя Напалеону Ордзе? Па-першае, я лічу, што самая важная наша памяць пра Напалеона Орду і наша удзячнасць яму павінна палягаць у тым, што ён зрабіў у сферы мастацтва. Быў такі фатограф Ян Булгак, які там пазней на некалькі гадоў, ён фатограф. Ён фатаграфаваў вельмі шмат і вельмі шмат што пакінуў. Напалеон Орда зрабіў гэта ўсё без фотоапарату. Ён зрабіў фарбамі, ён зрабіў каляровымі яснымі. Пакуль з'явілася каляровая фатаграфія, многія рэчаіснасці, цэлыя комплексы, яны былі проста знішчаны. Іх проста не было. І тое, што мы сёння можам бачыць у колеры, мы можам бачыць у прапорцыях, у дакладнасці нашу гістарычную спадчыну, гэта толькі дзякуючы ягонай працавітасці і пасвячонасці. Вось гэта наша падзяка. У 2021 годзе ў Беларусі выйшла міжнароднае выданне малюнкаў Напалеона Орды з фондаў Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Кніга ёсць і ў маёй хатняй бібліятэцы. Слухаў адказы госця і прыгадваў малюнкі памяці, якія мастак пакінуў нашчадкам. У іх любоў да краіны, якую сучаснікі Напалеона Орды страчвалі. Яго ж творчасць – прыклад захавання гістарычнай памяці. У яго атрымалася спыніць час і перадаць душу нашай радзімы. Дзякуючы такім неабыякавым людзям Беларусь жыве.